Добрый вечер, поважанае гаспадарства. Меня звать Дміцер Міцкевіч, а вы глядзіце «Двубой». І сёння нашай тэмай будзе, ці варта заўзець за беларускія клубы, зборныя і ўвогуле спартоўцаў пад чырвона-зялёным сцягам на міжнародных спаборніцтвах. І сёння нашыя госці гэта вядоўца ютуб-каналу «Часнок» Ярослав Пісаренко. Добрый вечар. Добрый вечер. А таксама журналіст і гісторык спорту Артём Сізінцаў. Добрый вечер. Пачнем давайте адразу з тэзісаў. Артём, чаму на вашае меркаванне нельга падтрымліваць беларускія клубы і тую ж самую нацыянальную зборную, так званую, на міжнароднай арэне проста цяпер, у цяперашняй сітуацыі? Я бы не заходзіў з пазіцыі таго, што іх нельга падтрымліваць чырвона-зялёны сцяг, натуральна, і такія падобныя рэчы, які адбываюцца ў Беларусі, але тут кожны выбірае сам, як яму заўзімацца за нейкую каманду ці не. Заўсёды трэба быць абачлівым і заўсёды трэба глядзець, што все-таки часам ты падтрымліваеш імя, назву, свой клуб ці сваю зборную, і не канкрэтных людзей. Часта канкрэтныя людзі не заслугоўваюць гэтага. Ярослав, у вас пазіцыя іншая. Чаму вы лічыце, што падтрымліваць можна? Чаму для вас гэта прымальна асабіста? Ну, наконт ввогуле, ці варта там падтрымліваць зборную і клубы, мы вось 5 гадоў ўсё вырашаем, ці варта, ці не варта гэтага рабіць. Я думаю, што тут таксама згодны з гэтай пазіцыяй, што людзі гэта суб'екты, яны самі могуць вырашыць, ці там падтрымліваць іх, ці не. Гэта па-першае, па-другое. Ёсць разныя клубы, ёсць разныя гульцы, і ёсць, нельга казаць, што там толькі чорныя і белыя, да? Ўсё ж такі там з моманту вось гэта галоўнага выбуху 20-го года прайшло ўжо 5 гадоў, і нарадзілася ўжо іншая ўвогуле, не нарадзілася, а прыйшла іншая генерацыя гульцоў, для якіх гэта, тое, пра што яны не шмат ведаюць, гэта ўжо ўвогуле там іншая гісторыя, таму я думаю, што тут проста варта падзяляць, ёсць розныя кейсы, вось і ўсё. А мы неўзабаве працягнем дыскусію, аднак спачатку я прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою больш глыбока, а пасля мы вернемся да гэтых пытанняў. Рэпрэсіі ўладаў супраць айчынных спартоўцаў не спыняюцца. Сярод апошніх прыкладаў пераслед былога футбаліста Крумкачова Аляксея Драчова. Кастрычніцкі раённы суд Менску пакараў спартоўца за ўдзел у пратэстах 2020-га хатнюю хіміяй. Летась у лістападзе праз такое ж пакаранне прайшоў і найлепшы футбаліст 2021 года, гулец мазырскай славе Андрэй Салавей. Пры гэтым пра затрыманне і суд над атлетам не ведалі нават у роднай камандзе. Агулам праз рэпрэсіі за гэтыя 5 гадоў прайшлі ўжо дзясяткі беларускіх атлетаў, а ў міністэрстве спорту, якое ачольвае былы ахоўнік Лукашэнкі Сергей Ковальчук, нават з'явіўся чорны спіс айчынных футбалістаў. И как бывший футболист, который занимался много футболом, мне просто страшно становится. У яго ўвайшлі каля паўсотні спартоўцаў, якія нібыта крытыкавалі самаабвешчанага кіраўніка Беларусі, ды былі нязгодныя з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Пры гэтым тых спартоўцаў, хто ў 2020-м адкрыта выказаўся супраць гвалту, у выніку вымусілі збіраць адмысловыя прэсавыя канферэнцыі ды запісваць пакаяннае інтэрв'ю. Як гэта здарылася з гульцом «Торпеда Белаз» Анатолием Макаровым. Мы записали это видео, потому что не можем молчать. Молчать, когда бьют наших людей, друзей, коллег. Мы футболисты разных команд, но одной страны. Мы против насилия. Мы против насилия. До конца, наверное, не понимал того момента, который происходил. Я понял, что я попал под влияние деструктивных каналов. Адначасова з лістом вольных спартоўцаў з патрабаваннем адстаўкі Лукашэнкі, пад якім падпісаліся больш за 1000 айчынных атлетаў, напрыканцы 20-го ўлады ініцыявалі іншы ліст у падтрыманні дыктатара. Александр Григорьевич, от лица национальной сборной Беларуси по хоккею хочу поздравить вас с днем рождения. Сярод падпісантаў аказаліся батутыст Уладзіслаў Ганчароў, двухразовая чэмпіёнка Алімпіяды Кацярына Карстен, а таксама сусветна вядомая тэнісістка Арына Сабаленко. Теперь все у Арины есть, надо пожелать ей личного счастья, здоровья и новых побед. Давай, поздравляем. Ты хоть какое-то отношение имеешь к ней?
За тебя. Аднак ужо праз паўгода пасля перамогі на турніры Australian Open у 2023 годзе Сабаленка мусіла апраўдвацца перад журналістамі, што вайны яна не падтрымлівае, як не падтрымлівае ў гэтым пытанні і Лукашэнкі. У выніку беларускія спартоўцы ў звязку з вайною ва ўкраіне засталіся па-за бортам міжнародных спаборніцтваў. Выступы на алімпіядах ды чэмпіянатах свету беларусам дазволілі пад нейтральнымі сцягамі, а часам дык і наогул забаранілі. Аднак выступы нашых спартоўцаў за мяжою праз санкцыі не спыніліся. Гэтак у лістападзе летась менская «Дынамо» згуляла на стадыёне ў Варшаве супраць польскага клубу «Легія». Пры гэтым на трыбуны прыйшлі не толькі нацыянальна арыентаваныя беларусы з бел-чырвона-белымі сцягамі, але і тыя, хто відавочна падтрымлівае дзейныя ўлады. Почему вот в таком виде, с таким флагом? Потому что я родилась, когда был такой флаг, и хочу умереть с таким флагом. Пытанне, ці заўзець за зборную Рэспублікі Беларусі сталася асабліва актуальным пасля старту гэтай каманды ў кваліфікацыі на чэмпіянат свету. Што праўда, у першым жа матчы яна саступіла зборнай Грэцыі з лікам 1-5. А вось клубныя выступы зрабіліся больш паспяховымі. Гэтак у жніўні гарадзенскі Нёман упершыню выйшаў у плэй-офф лігі канферэнцыяў пасля перамогі над фарэрскім Клакс-Вуйкам у серыі пенальці. Трэнер беларускага клубу Ігар Кавалевіч тады вельмі рэзка адказаў усім, хто крытыкаваў каманду за такую гульню з паўпрафесійным клубам. Передаем привет белорусским сантехникам и электрикам. Кто-то жало свое открыл, что мы играли с электриками. Так что этим ассанизаторам привет. Ну раз ужо Кавалевічу згадалі, Яраслаў, ну вот як вам гэты спіч? Ну мне здаецца, што гэта ўвогуле, ну гэта... Too much? Ну просто мала што мае з інтэлігентнымі і нармальнымі паводзінамі. Чалавека, які толькі што, ну каманда якога толькі што абыграла паўпрафесійны клуб. Ну, насамрэч, для мяне ну, такое складанае стаўленне да Кавалевіча, бо з аднаго боку так, гэта ну, такія паводзіны трохі хуліганскія, можа і не трохі, так? Але, ну, ведаеш, калі мы глядзім на футбол з пункту гледжання, што гэта ўсё ж такі ў першую чаргу шоу, што гэта нешта цікавае, што гэта тое, што павінна выклікаць нейкую дыскусію. Ну, з гэтага пункту гледжання Кавалевіч, напэўна, адзіны ў краіне трэнер, хто сапраўды гэтае шоу дае. Ну, можа, крышачку з ім можа паспраўчацца Іван Бьёнчык, але ну, гэта там іншае пытанне. Таму, ну, не ведаю, ну, напэўна, так, там на Кавалевіча глядзяць і дзеці, так, гэта павінны ўлічваць, але ну, не ведаю, там, калі я глядзеў ангельскую прэм'ер-лігу, там, нулевыя і гэтак далей, ну, такія трэштокі, такія эмоцыі, яны толькі прывабліваюць. І, ну, вынік, Нёмана, чым мы вось бачылі ў сюжэце, ну, гэта можа быць у пэўным сэнсе адказ, ці нармалёва такія паводзіны, ці гэта не окей. Але тут яшчэ одно пытанне наконт Нёмана, калі ўжо гаворым пра гэтую тэму, гісторыя з Кавалёнкам. Ну, калі адбываецца такое, што прыязджаюць просто і забіраюць спартовага дырэктара клуба, ну, па народных абвінавачаннях, так бы мовіць, і пасля гэтага як бы людзі нармальна сабе працягваюць там гуляць, там расказваць, што ўсё окей, там выступаць і гэтак далей, падтрымкі 0, то ну, як ставіцца пасля да такой каманды, да такіх людзей? Ну, вот у тых жа людзей, хто падтрымлівае гэтую каманду, не ўзнікае нейкага, не ведаю, дысананса? Дысананс, безумоўна, паўстае ў такіх выпадках, але я бы тут сказаў, што спорт адлюстравання грамадства нашага, і калі ў грамадстве часта мы бачым з калектываў забіраюць чалавека, хоць дырэктара, хоць супрацоўнікаў, шэраг супрацоўнікаў, старшыняў прафсаюзаў, і ніхто за іх не падае голасу вельмі часта. Чаму гэта павінна быць інакш у спорце? Наўрад ці гэта будзе іначай, таму у Нёмане мы ўбачылі проста такое адлюстраванне, тыповую сітуацыю для сучаснай Беларусі, калі страх пануе над людзьмі і яны баяцца слова сказаць. Проста іншая справа, што некаторыя людзі замест гэтага раскрываюць рот больш, чым
трэба і расказваюць пра нейкія гераічныя гісторыі, хаця насамрэч ім варта было б маўчаць. І каб ужо вось закрыць гэтую тэму з Нёманам, давайте паслухаем яшчэ меркаванне яшчэ аднаго нашага калегі Руслана Кулевіча, які ездзіў падтрымліваць гарадзенскую каманду ў сам Мадрыд. Мяне цікавіць толькі Гродна і тое, што Нёман у гэтым годзе выбіўся ў плэй-офф лігі канферэнцыі. Я лічу, гэта гістарычная падзея. Я як патрыёт Гродна, як гарадзенец павінен быў быць у Іспаніі на тым матчы. Я прыехаў і падтрымаў каманду і лічу, гэта годны ўчынак, таму што мы гарадзенцы павінны падтрымліваць адзін аднаго. І Нёман гэта тая каманда, якая у 2020 годзе таксама выказалася наконт пратэстаў, што не трэба біць людзей і гэтак далей. Шмат гульцоў былі пад санкцыямі, можна так сказаць, але такая сітуацыя. І я лічу, што трэба падтрымліваць сваю каманду. Я як гарадзенец, таму я і паехаў. І гэта было, напэўна, адно з лепшых, што здарылася за мной за апошнія гады. Менавіта ў эміграцыі. Ярослав, а з вашых крыніцаў, от увогуле, што самі футбалісты думаюць пра тое, што адбываецца, пад што яны падпісваюцца, гуляючы, застаючыся ў Беларусі? Там увогуле ёсць унутры каманд нейкая дыскусія, там, я не ведаю. Ці там проста все прыйшлі на трэніроўку, памаўчалі, папіналі мяча, пайшлі дадому, і каб, не дай Бог, ніхто нічога. Ну, зноў-такі ёсць розныя прыклады, і мы ўсё роўна там, знаходзячыся там па-за краіны, ведаеце, чытаем шмат цікавых такіх інсайдаў, то бок ўсё роўна ёсць і ўнутры краіны таксама тыя людзі, якія там, скажем так, такіх ж поглядаў, да? Але, зноў-такі, ёсць і абыякавыя, як і заўсёды гэта было і да 20-га, і падчас 20-га, і будзе заўсёды. Таму, карацей, тут розныя ёсць рэчы. Артём, шмат хто, конечно, запытаецца, што, а што ім тады рабіць? Маўляў, шмат хто проста такое прыводзіць аргумент, маўляў, у людзей там сем'і, дзеці, яны хочуць проста гуляць футбол, ці можна проста гуляць футбол, усведамляючы, што навокал адбываюцца вось такія гісторыі? Гэта вельмі складанае пытанне. Насамрэч, гэтая гісторыя цягнецца для Беларусі дзесяцігоддзямі яшчэ з часоў савецкай навалы, Савецкага Саюзу. Так было і раней. Іншая справа, што як людзі трывалі, як людзі агулам цярпелі гэта все. Тут складана сказаць адназначна, што немагчыма, каб гэтыя сотні гульцоў адначасна взялі і сабраліся, паехалі, хто скончыў кар'еру, застаўся ў Беларусі, але все адно ты будзеш дзесьці маўчаць толькі ў іншай галіне. Альбо з'ехаў за мяжу, не все яны настолькі запатрабаваныя за мяжою. Гэта такое маральнае пытанне, і хутчэй за ўсё, проста як і ў савецкі час, у часы БССР, все перайшло на кухні, все перайшло ў час рыбалкі нейкай, дзе людзі паміж сабою мяняюцца думкамі, а адкрыта сказаць гэтага не могуць, толькі намякаюць, трэба нам зноў вучыцца чытаць паміж радкоў, чытаць нейкія знакі, і, на жаль, на адкрытую пазіцыю зараз нельга разлічваць. Але Савецкага Саюзу-то выехаць было нельга, а цяпер ёсць абсалютна відавочны выбар, плюс зноў жа ліг, вагон, і прыкладаў, мне здаецца, таксама хапае. Просто на гэтую сітуацыю можна вельмі па-рознаму глядзець. Давайте, я пабуду тут крыху адвакатам д'ябла і прыведу такі прыклад, які, я думаю, мы все ведаем, гэта Станіслаў Драгун, так? Чалавек, які там адразу выказаўся, а пасля абіваў парогі не ведаю якіх інстанцый, каб вымаліць гэтае прабачэнне. І, так, на яго накінуліся, то бок з аднаго пункту гледжання ён там здрадзіў сваім поглядам і гэтак далей. Я не ведаю, што ў яго там у душы, што ён сапраўды думае, але я проста, так, паспрабую прыкінуць, што ён можа там, як ён гэта можа апраўдваць. І ён скажа, напрыклад, я мог з'ехаць, там, то бок ёсць грошы, ўсё окей, я мог з'ехаць, але я не з'ехаў праз тое, што я хачу рабіць футбол, напрыклад, у краіне. Я заплаціў сваім рэнамэ,
легальнае, я заплаціў сваім імям, але я вось зараз у сістэме менскага Дынамо, я буду рабіць там топ-клуб і гэтак далей. Ну, то бок ён можа думаць так. І для нас тут да, ёсць толькі такі раздзел, то бок ты з'язджаеш і ты добры, альбо ты не з'язджаеш і нічога не робіш там і ляжыш на дне, ну таксама нармальна, а калі ты там гуляеш пад чырвона-зялёным сцягам, то ты здраднік. Ну то бок мне падаецца, што тут все ж таки крыху цяжэй сітуацыя. Ну, тут, канешне, ёсць прыклад Станіслава Драгуна, у мяне яшчэ адзін прыклад ёсць. Вось гэта, паважанае гаспадарства, Роман Гадаваны. 29 лістапада 2023 года ён загінуў у баі з расійскімі акупантамі, абараняючы сваю краіну. Перад гэтым ён гуляў за мазырскую Славію, у тым ліку, а пасля апынуўся на фронце і ваяваў супраць расійскіх акупантаў, дзе і загінуў. Як вы думаеце, мазырская Славія, я нават не кажу пра федэрацыю, хоць нейкім чынам выказала які-небудзь спачуванні, хоць што-небудзь увогуле адбылося? І вот тут просто пытанне, ці можна, ну, як ніхто ж не заклікае выхадзіць са сцягамі ці яшчэ штосьці рабіць, але людзьмі-то застацца можна? Можна, але яны баяцца рэакцыі зверху, і адпаведна яны маўчаць, бо гэта все дзяржаўнае прадпрыемства. Все клубы цяперашнія амаль дзяржаўныя прадпрыемствы, людзі там паднявольныя, і яны самі сябе лічаць паднявольнымі ва ўсіх выпадках, нават у тых выпадках, дзе можна было выказацца больш свабодна. Тут становішча крыху далікатнае. Безумоўна, з боку клубу вельмі непрыгожа, калі твой былы гулец ніякім чынам не згадваецца ў друку, клубным друку. Прынамсі, можна было б прыдумаць нейкі выкрут, не сказаўшы, дзе ён загінуў, але сказаць, што яго няма. А зусім не згадаць чалавека, нібыта яго не было, гэта ганьба. Ну так, але просто чакаць пазіцыі ад клуба з Мазаратам, дзе да, танкі расійскія заправляліся, ну гэта крыху наіўна. Мы не ведаем, што там унутры каманды з людзьмі, можа там гэтыя людзі там асабіста неяк там родным выказалі нейкія спачуванні, але я згодзін, што, канешне, гэта павінна было быць, але шмат чаго павінна было быць, але гэтага няма. Таму, ну, на жаль, мы павінны разумець проста кантэкст. Ну, я просто дастану тады яшчэ адну гісторыю з свайго запасніка, калі я рыхтаваўся да гэтай праграмы. Вот сёння якраз размаўляў з чалавекам, які працаваў маскатам мазырскай Славіі, а пасля заехаў на 3 гады. І як вы думаеце, колькі чалавек з клуба, альбо гульцоў, альбо яшчэ там датычных людзей за гэтыя 3 гады звязалася з яго бацькамі? Ну, зноў жа... Гэта было вельмі цікава, няўжо нуль, уже ніхто. Ніхто. І тут не гаворка пра нейкія публічныя рэчы. І вось у гэтыя моманты у мяне абсалютна канкрэтныя пытанні ўзнікаюць. Якім чынам можна асацыяваць сябе з гэтымі людзьмі? Раз, а другое пытанне, якое права яны тады маюць увогуле называцца гэтым клубам? Таму што калі ты з аднаго боку, ну, дэкларуеш, што ты як бы там каманда, сям'я там і гэтак далей, у выніку атрымліваецца пытаннішкі. Ну, я просто... Адбылася дэвальвацыя гэтых каштоўнасцяў, але тут, як вядомыя італійскія ультрас, там Бочча і Дыяболік казалі, што мы заўзімаемся за герб на грудзях, а там гуляюць найміты, якія залежныя ад кан'юнктуры. Там гаворка была пра Італію, дэмакратычную дзяржаву, а ў Беларусі пагатоў шмат вельмі абмежаванняў, і людзі часта, ну, большасць гэтых людзей няма за што паважаць. Калі яны не звязаліся, ніякім чынам не перадалі нейкіх грошай, можна ж это все рабіць, не трэба вам выказвацца ў прэсе, пісаць у сваіх соседках пра гэта. Хаця б перадайце сям'і нейкія грошы, хаця б нейкую дапамогу. Калі ніхто не звязаўся, я не здзіўлены, не сказаць, што шакаваны, але гэта вельмі брыдка чуць, што ніхто так і не дапамог чалавеку, які працаваў у структуры клубу. Ну, просто, ну, окей, так, я таксама згодны, што гэта дрэнна, калі нават там па нейкіх асабістых каналах гэтага не адбылося, але, ну, просто у мяне, напрыклад, ёсць і іншыя прыклады. Калі там у 2021 годзе я таксама выходзіў, ну, пісалі людзі з беларускага футболу, то бок падтрымка была, і в 21 годзе там таксама адбываліся, да, там крыху пазней просто адбываліся пэўныя рэчы, і ну таксама была нейкая сувязь, відавочна там з кожным годам яе ўсё менш, бо людзі мяняюцца, людзі баяцца гэтых клейм розных, да, якія навешаюць на СМІ і на людзей. Таму, ну,
тут таксама ёсць розныя прыклады, тое, што вось маскот Славі так без усялякага ўспаміна там застаўся, ну гэта дрэнна, конечно. Так. Вось я згадаў Італію, калі два чалавекі, не помню, некалькі чалавек загінулі заўзятараў маладых у аўтааварыі, пра гэта Фоджа, афіцыйна клуб, які яны падтрымліваюць, выказала спачуванні праз усе сацыяльныя сеткі, адкрыта заявілі. Дзесяткі беларускіх фанатаў, якія былі вернымі, адданымі сваім клубам, знаходзяцца ці знаходзіліся ў турмах. Клубы ніякім чынам не прарэагавалі і таксама паводле маіх звестак, паводле той інфармацыі, якую я маю, некаторым дапамагалі неафіцыйна, безумоўна, але большасці ніякім чынам. Ну і вось тады якраз гэтыя пытанні ўзнікаюць. Але тут давайте яшчэ да зборнай вернемся. Да? Вот яшчэ адна цікавая тэма. Ну, таму што вот людзі, которые там гуляюць, яны таксама, калі апранаюць гэтую футболку ў гэтых колерах і з гэтым лагатыпам рэжыма Лукашэнкі, разумеюць, пад што падпісваюцца? Ну, гэта цікавае пытанне. Ну, напрыклад, да, учора гуляў супраць Шатландіі Трафім Мельніченко, 18 гадоў хлопцу, так? 20-й год быў 5 гадоў таму, то бок яму было 13 гадоў, калі вось гэта ўсё адбывалася. Мне зараз 30, і калі там быў, напрыклад, 10-й год, мне было 15 гадоў. Ну, я скажу шчыра, што ў тыя часы я не думаў аб гэтым вельмі шмат. Я не быў такім, там, не ведаю, адукаваным і ідэйным і гэтак далей. Тому я проста, ну, разумею чалавека, што ён, ну, для яго гэта не асабістая гісторыя. Для яго, так, ну, я думаю, што ён, конечно, нешта ведае, але ў яго там на першым плане гэта там гульні за зборную, бо гэта ўсё роўна, як бы зборная не гуляла, як бы да яе не ставіліся, гэта вітрына, дзе глядзяць гульцоў, дзе на яго могуць звярнуць увагу. І, ну, то, што для яго там чырвона-зялёны сцяг не з'яўляецца нейкім там, ну, не ведаю, нейкім брыдкім і гэтак далей, ну, я магу зразумець, чаму. Ну, але вайна-то ідзе проста цяпер, то бок та неўдалая, ну, беларуская рэвалюцыя і пасля рэакцыя была 5 гадоў таму, вайна працягваецца проста зараз. Ну, я думаю, таксама вот это такая дылемка. Ну, наконт чырвона-зялёнай формы я бы сказаў, што ў такіх строях зборная гуляе на вялікі жаль ужо вельмі даўно, з сярэдзіны 90-х гадоў. Зрэшты, ніхто не замінаў доўгі час людзям, фанатам прыходзіць на трыбуны з правільнымі сцягамі. Нават у Менску гэта было, з сапраўднымі беларускімі сцягамі, нацыянальнымі. Потым, безумоўна, цяпер гэта ўжо немагчыма. Але наконт самой сутнасці, то так, зборную падтрымліваюць, бо яна нібыта яднае беларусаў у тым выпадку цяперашняй кан'юнктуры, якая склалася ў беларускім грамадстве. На вялікі жаль, пра гэта гаварыць нельга, бо я знаёмы з дзесяткамі людзей, якія адвярнуліся ад зборнай, якія не хацелі бы яе падтрымліваць і не асабліва актыўна глядзяць яе гульні. Беларускі спорт умеў дарыць эмоцыі і гонар, але цяпер гэта ўжо не зусім наша гісторыя, бо нельга заўзець за тых, хто апраўдвае рэпрэсіі і вайну. Такім меркаваннем з праграмаю «Двубой» падзяліўся журналіст Белсату Руслан Ігнатовіч. Давайте паслухаем больш падрабязны яго адказ. Некалькі дзён таму была круглая дата. 10 гадоў матчу кваліфікацыі Еўра-2016 Украіна-Беларусь. Той матч адбыўся ў Львове і перадусім запомніўся вялікім дэсантам заўзятараў нашай зборнай, якія, напрыклад, здавалі кроў воінам АТО, аб'ядналіся з украінскімі фанатамі і правялі супольны марш да Львоў-арэны. А потым амаль 35 тысячаў чалавек скандавалі «Жыве Беларусь» і «Слава Украіне». І падавалася тады нашым футбалістам, ну, акрамя хіба там Тимофея Калачова, гэта было даспадобы і па кайфу. Спорт заўжды быў палітыкай. Аднак тое, што здарылася пасля 2020 года і яшчэ больш пасля 2022, калі пачалася поўнамаштабная вайна з тэрыторыі нашай краіны, усё гэта кануло ў лету. Большасць спартоўцаў сталі ў пазіцыю страусаў, а некаторыя і ўвогуле падтрымалі рэпрэсіі і вайну. З такімі людзьмі, якія падтрымліваюць гэтыя рэчы і такую дзяржаву, ісці адным шляхам, заўзець, перажываць за іх – гэта зашквар. Зашквар?
Ну, у пэўным сэнсе, напэўна, так. Зноў-такі, я, ведаеце, калі там рыхтую нейкія відосы на YouTube, я вельмі часта люблю глядзець, што пішуць у тэлеграме, там, у каментарах, і гэта вельмі добра адлюстроўвае сапраўдны настрой людзей. І я думаю, што увогуле там зараз зборная Беларусі па футболе, яна ператварылася, падаецца, ў нейкі мем. Гэта ўжо проста прышпіл. І, ну, калі вось казаць шчыра, да, ну, я так ці інакш я працую там са спартовай тэмай, ну але мне ўжо проста ну, складана глядзець некаторыя матчы, бо калі ў цябе ёсць АПЛ, Ліга чэмпіёнаў, гэтак далей іншыя турніры, ну, ўжо цікавей глядзець іх. Ну, зараз сапраўды я не адчуваю, што ёсць пэўная сувязь з футболам беларускім, не толькі праз, там, не ведаю, сцягі, пазіцыі, гэтак далей, я просто не ведаю гэтых людзей. І, ну, гэта першая такая думка, і пасля вось гэтага сінхрону таксама хацеў дадаць, што футбалісты і спартоўцы гэта не суперлюдзі, гэта не супергероі, ад іх чакалі пазіцыі, хтосьці яе паказаў. Мне падаецца, і ввогуле і так была вельмі такая вялікая колькасць людзей, якія далі гэтую пазіцыю. Вось не ведаю, цікава было правесці нейкі эксперымент у іншых краінах, калі б такое адбылося, сколькі там спартоўцаў выступіла бы сапраўды з рызыкай там нешта згубіць іх і так далей. Таму проста не трэба чакаць ад спартоўцаў чагосьці большага, вось і ўсё. Ну, есть прыклад Бобана, знакаміты фотаздымак со знакамітага матча Дынамо Загрэб Цервена Звезда, калі я не памыляюся. Калі ён абараняе фаната ад паліцэйскага, ну і вось чалавек як бы на ўсё жыццё себе ў гісторыю впісаў. Вот хто ўвогуле цяпер можа падобным прыкладам выступіць? Ці можам мы казаць, што ёсць зараз хтосьці, з каго прыклад варта браць? Ну, адносна Шкурін, бо проста яго прыгадваюць у гэтай нагодзе. З іншага боку, ён не імкнецца быць у цэнтры ўвагі, не засяроджвае вакол сябе гэтую ўвагу палітычную. Ён выказаўся, ён паказаў сваю пазіцыю, ён далей займаецца сваёй кар'ерай, якая не заўсёды ўдала складваецца яму. І таму, ну, можна часткова з ягонай пазіцыі. Але таксама іншыя могуць апраўдваць, што чалавек проста за мяжою, і таму ён можа быць больш адкрыта, можа выказвацца. У Беларусі так нельга сказаць, бо мы ўжо бачылі ў сюжэце, у іншым, калі чалавеку прысудзілі, калі не памыляюся, хімію за удзел у пратэстах, гэта адзін з шматлікіх выпадкаў. Паважанае гаспадарства, у вас цяпер ёсць магчымасць адзін аднаму задаць пытанне. То бок па адным пытанні, калі ласка, Яраслаў, давайце з вас пачнем. Ну добра, просто зараз прыйшоў у галаву такі момант, вось, напрыклад, форвард Славій Салавей, які, як мы ўжо там даведаліся, так, адбыў там гэты тэрмін, хімію, падаецца, яму прысудзілі. Але ён гуляе вось у чэмпіянаце Беларусі, і гэта што, зашквар ці не? То бок ён з аднаго боку ахвяра, а з іншага боку, ну так, вынікае з дыскусіі, што, ну, тыпу, ён гуляе там пад чырвона-зялёным сцягам, дарэчы, у той жа Славіі, так? Вось, ну і хто ён тады? Я бы не меркаваў так зусім жорстка, я бы выказаўся з такога гледзішча, што кожны сам каваль свайго шчасця, і калі Салавей палічыў слушным гуляць, ці яму проста не застаецца нейкай іншай магчымасці ён не мае, няхай гуляе. Просто, зноў жа, слухаючы і пагаджаючыся з табой, з тваёй папярэдняй тэзай, не будзем рабіць з гульцоў герояў, не будзем з іх, як ад артыстаў таксама вельмі часта чакаюць, што яны там выкажацца, яны проста зарабляюць грошы, іншымі словамі. Таму проста не будзем чакаць ад Салавя нейкіх подвігаў, як і ад дзясяткаў іншых гульцоў. Калі ён не стаў героем, значыць, ён няхай проста застанецца шпурляром, не болей за тое. І цяпер маё пытанне, ну, хутчэй будзе тычыцца, ты сказаў пра 5гадовы тэрмін, які вось прайшоў з часоў буйных пратэстаў, якія адбыліся ў Беларусі. Што менавіта змянілася такім незваротным чынам у параўнанні з тым, што было да гэтага, бо палітвязні былі да 20-го году таксама, чырвона-зялёны сцяг, на жаль, і герб постсавецкі такі быў таксама да 2020 году. Што цяпер у апошнія 5 гадоў настолькі радыкальна змяніла становішча? Увогуле ці ў маім разуменні? Агулам у спорце беларускім. Мне падаецца, што, ведаеш, зараз
не толькі у беларускім там спорце і футболе прынята быць вось такім максімальна сярэднім. То бок вельмі страшна выпячвацца. Таму вось я і казаў, што для мяне Ігор Кавалевіч гэта такая анамалія пэўная. Мне падаецца, што спорт гэта пра эгоізм, спорт гэта пра нейкае самалюбаванне ў пэўнай ступені. То бок ты павінен быць такім больш жорсткім, не ведаю, драпежнікам і гэтак далей. Але калі без зубоў гэта ўсё адбываецца, складана. І вось просто вельмі добры паказчык, мне падаецца, заўсёды нават у Расіі былі добрыя беларускія гульцы, якія былі у складах каманд. Зараз іх няма. То бок нідзе не гуляюць беларусы, у гэтым Казахстане добра гуляюць вось у Лігі чэмпіёнаў. Вобмаль гульцоў, вобмаль. Так, таму мне падаецца проста, што спорт губляе твар, бо каб мець твар, то трэба быць альбо недасекавым, альбо Мірончык Івановай. То бок такі твар павінен быць, калі ты хочаш выходзіць там на першых паласах. Іншага не можа проста быць, і мне падаецца, што спартоўцы зараз не хочуць сябе ніяк паказваць, і ім лепей там схавацца, нічога не казаць і не чапайце мяне. Я думаю, што вось гэта галоўная мая думка, што проста людзі не хочуць сябе паказваць, людзі не хочуць, каб іх ведалі. Лепей жыць так, але на волі, адноснай. Артём, а от іншыя спартоўцы кшталту той же самай Арыны Сабаленкі, якую мы ўжо ўзгадвалі. Якая, собственно, тапіла за Лукашэнку, там прымала ўдзел в розных кшталту сумніўных мерапрыемствах, кшталту адкрыцця Лебяжева, напрыклад. Вось, всялякія такія прям хардкорныя лукашысцкія шабашы, можна сказаць. А пасля нават толкам-то і пазіцыю сваю не патлумачыла, тым больш, што я, маўляў, не падтрымліваю яго ў гэтым пытанні. Дзякуй. Ці ёсць магчымасць падтрымліваць вось такіх персанажаў? Асабліва зноў жа, калі уявім сітуацыю, замежнікі цябе пытаюцца: хай, Арына Сабаленка, Беларусь, файн. Вот менавіта. Так, з індывідуальнымі відамі спорту значна прасцей, бо цябе не адна нейкая каманда і проста не заўзімаешся за яе. Я падтрымліваю яму Радукану, у жаночым тэнісе я не падтрымліваю Сабаленку абсалютна, таму тут значна прасцей рэагаваць на такія рэчы. Зразумела, што яе цяперашнія вынікі вельмі высокія, сапраўдныя такія, моцныя вынікі, дасягненні, яны спрыяюць таму, што Беларусь пазнаюць, дзякуючы ёй. Але далей мы разбіраем чалавека індывідуальна, і гэта значна прасцей у індывідуальным відзе спорту зрабіць, чым у камандзе. У камандзе мы можам сказаць: ведаеце, там 2 чалавекі з гэтых 11 ёсць нармальныя, я знаю іх асабіста, яны нармальныя людзі. А тут адразу ты ведаеш сітуацыю, ты бачыш гэтае становішча, што чалавек не выказваецца, што чалавек нават падтрымлівае ўлады, ці зараз маўчыць на канкрэтнае пытанне ў адказах. Так ёсць, і значна прасцей сказаць, што я не падтрымліваю, я так і кажу зрэшты. І замежнікам таксама? Абавязкова. Замежнікам кажу, што так, безумоўна, яна з Беларусі, з маёй краіны, але я падтрымліваю іншых удзельнікаў, удзельніц. Это вельмі цікавае, дарэчы, пытанне Арыны Сабаленкі, бо ведаеце, калі футбалістаў не будуць падтрымліваць у Беларусі, іх не будзе падтрымліваць ніхто. Калі Сабаленку не будуць падтрымліваць у Беларусі, яе будуць падтрымліваць у Аўстраліі, у Злучоных Штатах і гэтак далей. То бок сапраўды гэта сусветная зорка. І, на мой погляд, вось тут трэба задацца пытаннем, чаго мы чакаем ад яе. То есть, сапраўды гэта першая ракетка планеты, лепшая тэнісістка ў свеце зараз і цяпер. Яна беларуска. Яна, там была гісторыя на Новы год, яна пайшла ў 20-м годзе да Лукашэнкі, там і гэтак далей, але, як мне там паведамлялі, сітуацыя была сапраўды складаная, бо там у свой час была гэтая паслуга ад Лукашэнкі да яе, і яна была нібыта вінна. І ведаеце, я зараз зраблю такі круг, але я спадзяюся, вы зразумееце, чаму я яго зрабіў. Вельмі важна разуменне кантэксту, што робіць чалавек. Вось, напрыклад, там Васіль Быкаў. Падаецца, няма пытанняў да гэтага чалавека, там сумленне беларускай нацыі. Але у яго там гісторыі ёсць і іншы момант, калі ён падпісаў пісьмо супраць
супраць Сахарова і Солженіцына. Нібыта антисавецкая дзейнасць. І, ну, падпісваў, не ведаем дакладна, але яго імя было. І мы зараз як да Быкова будзем ставіцца? Што гэта падпісант нейкага пісьма ў газеце «Праўда», ці гэта выбітнейшы беларускі пісьменнік? Я зараз не раўняю Сабаленку з Быкавым, тут мяне зразумееце. Тым не менш, мы павінны зразумець кантэкст, у якім там знаходзілася Сабаленка, ну, прынамсі, паспрабаваць яго зразумець. Я не хачу быць яе адвакатам. Я не ведаю сітуацыю да канца. Але мне падаецца, тут вельмі важна глядзець на рэчы аб'ектыўныя. Арына Сабаленка ніяк не падтрымлівае там беларускі пратэст, але яна і ніяк не падтрымлівае беларускую ўладу. Давайце не будзем тут дамалёўваць і дапрыдумляць. Ей ўсё роўна цалкам на гэтую спрэчку. Яна хоча турніраў, яна хоча перамог, яна хоча тытулаў. Яе можна в пэўным сэнсе зразумець, так? Ну і прынамсі там яна сказала, што я там супраць вайны і гэтак далей, але я думаю, што ей просто все роўна. І Што за баблет, як казаў Юрый Дудь? Ну, бабло, яшчэ там пазнавальнасць сусветная, там шмат, дарэчы, ёсць такіх прышпілаў. Таму, ведаеце, я просто аднойчы задумаўся наконт Сабаленкі. Ну вось, калі вось будуць яе клейміць, што яна не такая, то яна не сказала, то яна не зрабіла, як зараз там Каржа, так, клеймяць, то, ну, яна просто, ну, не будзе нашай, не будзе беларускай спартсменкай. Мы ад яе самі адкажемся, там і чырвона-зялёны бок, умоўна кажучы, яе забірай сябе. Ну, тыпу, окей, у нас у атрадзе першая ракетка свету. Ну, яна і так, мне здаецца, спакойна запісалі да сябе ў атрад. Яна зрабіла Ну, але ці былі падставы гэтае рабіць? Ну, ці сапраўды лічыць? Ну, окей, яна прыход на хадзіла. баль дакладна сведчыць пра тое, што яна на баль, на навагодні баль тады ў 2020 годзе яскрава сведчыць, яна сказала сваё слова. Іншая справа, што, магчыма, зараз пытанне, патрабуюць ад яе нейкай падтрымкі, ці проста вырашылі ва ўладзе, што ну яна свайго часу падтрымала, навошта цяпер яшчэ нейкія? Яна просто зараз не бывае ў Беларусі. У яе вельмі напружаны графік, там турнір ідзе за турнірам, ёй аб'ектыўна няма да гэтага, тут можна з табой пагадзіцца, што ў яе няма да гэтага справы і няма калі пра гэта падумаць цяпер. Я аднойчы пасля аднаго з турніраў, яна нешта выйграла, здаецца, і яе там запытались, куды ты зараз там, Арына, паедзеш, яна кажа, домой. Домой гэта ў Майамі. То бок, я думаю, што тут стаўленне такое, ну, я зноў-такі, я не хачу быць нічым адвакатам. Мне просто цікава разабрацца, як там гэта працуе. Але, на мой погляд, просто Арыне Сабаленкі ўсё роўна і на Лукашэнку, ёй ўсё роўна на вайну. Да гэтага можна ставіцца, ну, зразумела ставіцца, што, ну, то бок, такія рэчы адбываюцца, а ты нічога не робіш. Але яна, мне падаецца, нічога не робіць і за. Гэта абсалютна, ну, будзе смешна гучаць, але гэта апошнія там 5 гадоў, гэта можа быць той прыклад спорт па-за палітыкай. Я гуляю ў тэніс, вось я тут і ўсё такое. Ну, сапраўды, пагадзіцеся, вось, ну, памятаем, да, вось гэты паход, гэта было, але далей яна просто съехала з Беларусі, і нема тут. Съехала з тэмы. Вот я б таксама сказаў. Давайте цяпер коротко падсумуем то, што мы абмеркавалі. У вас, паважанае гаспадарства, ёсць па хвіліне дзеля таго, каб падсумаваць, скажем так, сканцэнтравана тое, што мы сёння абмяркоўвалі. Артём, калі ласка. Падтрымліваць беларускія каманды, зборныя можна, гэта права кожнага чалавека, але таксама права кожнага чалавека ставіцца да канкрэтных персонаў, да сімваляў па-свойму. Натуральна, мы ведаем, што ёсць людзі ў камандах, у розных відах спорту, якія маюць сваё меркаванне, якія зараз з розных прычынаў не могуць яго выказаць. Але таксама мы маем прыклады, калі цэлыя інстытуцыі, цэлыя каманды нават неафіцыйна ніякім чынам не падтрымалі людзей, якія стаялі за іх гарою, якія выступалі за іх, што, безумоўна, не выклікае павагі да такіх дзеянняў. Адпаведна, гэта цалкам лагічна тлумачыць, чаму тысячы людзей, ну, возьмуся сказаць, тысячи людзей цяпер сочаць за спортам не настолькі пільна, як сачылі дагэтуль. Так, моя хвіліна пайшла. Зноў-такі, гэта права кожнага, ці падтрымліваць беларускі спорт, ці не падтрымліваць, гэта мы так маем на ўвазе. Тым не менш, мне падаецца, што зараз, ну, галоўнае
да просто не рабіць некага бруду, нічога такога. Падтрымліваць, канешне, можна. Ёсць шмат людзей, якія там падтрымліваюць па інерцыі менскай дынамы, футбольнай і хакейнага. І тут у Польшы нават так гэтыя людзі там могуць знаходзіцца, але яны там просто быў выпадак, калі чалавек глядзеў просто КХЛ там вынікі, бо яму цікава. Вось, і людзі ў Беларусі ходзяць на футбол, я да гэтага стаўлюся спакойна, то бок у мяне няма такога скепсісу, тыпу вы здраднікі, бо сапраўдныя фанаты сышлі, і вы, ну, напэўна, зараз, ну, бо у некаторых просто не то, што няма выйсця, ну, трэба нешта рабіць, так, жыццё працягваецца, яно працягваецца, можа, не так, як мы бы хацелі, тым не менш, зараз не так шмат рэчаў, на якія можна паўплываць. Мне падаецца, проста мы адзін да аднаго павінны ставіцца спакойней, з нейкім разуменнем, і зноў-такі галоўнае проста не рабіць, не ведаю, нейкага бруду ў адрас іншых людзей, і усім нам усё будзе добра. Дзякуй вялікі, Артём, дзякуй вялікі, Ярослаў, дзякуй вялікі, паважанае спадарства. Насамрэч хочацца толькі сказаць, што памятайце, калі вы палітыкай не займаецеся, палітыка займаецца вамі, а спорт палітыкай всю гісторыю быў, і, здаецца, ніякіх зменаў не заўважна. Так што добрага вам вечару, шчасліва і змагайцеся.